Не цураўся матулінай ласкі, ён да нас быў падобны ва ўсім. Можа, вечарам песенькі казкі Багародзіца пела над ім і ласкава вяла па галоўцы самай добрай пяшчотнай рукой, каб заснуў е хлопчык, даў зорцы ціха зяць над пячоркай святой. І тады задуменнаму старцу, што на іх любаваўся здаля, захацелася вырабіць цацку, каб малечу пацешыць пасля. На далоні адкрытай з даверам села птушка забавіць дзіця, і не скажаш, што зроблена з дрэва столькі радасці ў ёй і жыцця. А малеча на маці з аглядкай яшчэ слова не ўмее сказаць, але хоча спытаць немаўлятка у матулі, ці можна мне ўзяць. Паслухмянасць душу сагравае, заміловае шчыры пагляд. Ну, канечне, яна дазваляе, і дзіця пачынае гуляць. Як маленькі ўсе, ён пацешны і цікаўны і чысты душой. Гэты свет неспакойны і грэшны ратаваць ён з любоўю прыйшоў. Поклоняемся, Богородице, Твоему пречистому образу и пресладкому Твоему младенцу, привечному и незаходимому свету Христу. Им же спасла Иси от лютых зол и тления смертного все человеческое естество.